Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Вітаю, сябры! Пэўны час таму я зладзіў у сваім тэлеграм-канале апытанку аб тым, якім вы хочаце бачыць новы падкаст Радыё Радекс. Пераважная большасць чытачоў прагаласавала за варыянт падкасту аб тым, як паводзіць сябе на допыце. Абсалютна лагічны выбар у час рэвалюцыі і рэпрэсій. У гэтым падкасце я раскажу вам самыя галоўныя прыёмы следчых і аператыўнікаў па выцягванню інфармацыі з арыштанта. Акрэслю асноўныя псіхалагічныя прынцыпы допыту, а таксама раскажу вам, як падрыхтавацца да гэтага важнага іспыту, які прадстаіць у Беларусі абсалютнай большасці рэвалюцыянераў. Перш за ўсё, каб не ўдавацца ў тэрміналогію, допытам мы будзем называць любую размову супрацоўніка з арыштаваным. Не будзем паглыбляцца ў працэсуальныя адрозненні, бо ёсць размова, ёсць апытанне, ёсць, уласна кажучы, допыт. Яны ўсе троху адрозніваюцца. Аднак у Беларусі зараз закон не дзейнічае, і гэта ўсё нам малаважна. Каб зразумець сутнасць працэсу допыту, вам трэба зразумець мэту аператыўніка ці следчага. У яго на допыце адзіная мэта – сабраць патрэбную для яго інфармацыю. Усё астатняе яму пофігу. Трэба разумець, што менавіта інфармацыя, сабраная на першых допытах падазронага, у абсалютнай большасці выпадкаў робіцца базісам абвінавачвання. Таму аператыўніку вельмі важна, каб вы агаварылі як мінімум сябе, а пажадана яшчэ і іншых людзей. Яшчэ раз, мэта аператыўніка – сабраць інфармацыю, якая дазволіць пасадзіць вас на як мага большы тэрмін. Дзеля гэтага ён пойдзе на ўсё. Якія б пытанні вам не задавалі, як бы сябе не паводзілі карнікі, памятайце, што ўсё, што б яны не рабілі, яны робяць з гэтай канчатковай мэтай. Адпаведна, якая мусіць быць мэта ў вас? Толькі адна – не даць яму гэтую інфармацыю. І для дасягнення гэтай мэты таксама ўсе сродкі добрыя. Заўважце, я не кажу, што ваша мэта – гэта ўратаваць сябе альбо дабіцца найменшага пакарання. Сыходзячы са знакамітай дылемы зняволенага, я беру ідэальную сітуацыю свядомага і адказнага рэвалюцыянера, які думае не толькі пра сябе, але і пра той рух, чые інтарэсы ён адстойвае. І інтарэсы менавіта гэтага руху, інтарэсы рэвалюцыі куды важнейшыя, чым інтарэсы асобна ўзятага чалавека. Таму я не буду расказваць вам, як ратаваць сябе, альбо як падманваць следчага і выйсці з непрыемнай сітуацыі. Я буду казаць толькі тое, як не даць следчаму інфармацыі. Але вось прыемны бонус. Як правіла, несупраца са следствам і ёсць найбольш выгадная стратэгія і для вас асабіста. Бо калі яе будуць прытрымлівацца ўсе падзельнікі па справе, то аператыўнік увогуле не атрымае ніякай інфармацыі, а значыцца, крымінальная справа альбо разваліцца, альбо будзе ўтрымліваць мінімум абвінавачванняў. Такім чынам, робячы лепей сваім паблечнікам і свайму руху, вы ў большасці выпадкаў робіце лепей і самому сабе. Ужо з гэтага вы самі можаце бачыць, што ўсе гэтыя раскаянні на камеру, якія зараз можна пабачыць на міліцэйскіх каналах, гэта горшая з магчымых стратэгій паводзінаў. Паверыўшы, што чыстасардэчнае прызнанне аблягчае душу, яны забыліся, што яно таксама падаўжае тэрмін. Такім чынам, самае першае правіла таго, каго дапытваюць – язык мой, вораг мой. Альбо слова срэбра, маўчанне золата. Што робіць опер для дасягнення сваей мэты? Першым чынам ён вас ацэньвае. Ён робіць гэта ў вышэйшай ступені свядома і прафесійна. Глядзіце, як вы заходзіце, як трымаецеся, як глядзіце на яго і размаўляеце. Не забывайцеся, што ў пакой для допыту вы ўваходзіце не са свайго утульнага крэсла за кампутарам, а з турэмнай камеры, абсалютна чужога і нязвыклага для вас месца. Адпаведна, на вас ляжыць адбітак стрэсу. Вам нязручна, нязвычна, страшна. Вас пужае невядомасць. Усё гэта таксама частка аператыўнай гульні. Яшчэ адзін фактар, які мусіць дапамагчы оперу дасягнуць сваёй мэты. Опер амаль заўсёды пачынае размову на добрай ноце. Вельмі рэдка з пагроз, і тым больш з гвалту. Тлумачэнне гэтаму простае.
Каб вас разгаварыць, оперу важна вас расслабіць, зняць псіхалагічныя бар'еры. У камеры ты напружаны, а калі ідзеш на допыт, чакаеш непрыемнасцяў і напружваешся яшчэ больш. Ты гатовы да канфрантацыі. І ў той жа час табе, як і любому чалавеку, хочацца спакою, камфорту, разумення, спачування. Опер гатовы даць табе гэта ўсё дзеля дасягнення сваёй мэты, атрымаць інфармацыю. Для зняцця псіхалагічных бар'ераў ідзе ў ход наступнае. Добразычлівы прыемны тон, гарбата, печыва, прапанова паліць, асабліва добра дзейнічае, калі ў хаце няма цыгарэт, праявы спачування, выказванне падтрымкі вашым поглядам, жарты, гумар, прапанова дапамогі. І ведаеце, усе мы добра выхаваныя. У нас на ўзроўні звычкі усталявана, што калі з вамі ветліва, то і мы мусім ветліва ставіцца ў адказ. І такому оперу на падсвядомым узроўні многім з нас хочацца неяк дапамагчы, адказаць дабрынёй на дабрыню і зрабіць тое, што ён просіць. Аднак, калі вы бачыце такое добрае стаўленне да сябе, заўсёды памятайце, што мэта дадзеных паводзінаў толькі адна – атрымаць інфармацыю, якая дазволіць пасадзіць вас на як мага большы тэрмін. Таму не падманвайцеся ягонай дабрынёй і ветлівасцю. Не забывайцеся, адносіны між вамі – гэта нераўнапраўныя адносіны. Вы ў яго ў палоне. Вы ад яго залежыце. Таму ніякай шчырасці, ніякай сапраўднай дабрыні між вамі быць не можа па вызначэнню. Усё гэта фальш. Калі аператыўнік зняў бар'еры ці палічыў, што зняў, то ён пераходзіць да задання пытання. Для ментоў важна высветліць а. Падрабязную карціну здарэнняў, б. Вашую ролю ў іх, в. Ролю вашых удзельнікаў, г. Вашыя планы на будучыню, бо іх пры жаданні можна прыпісаць пад падрыхтоўку да злачынства, д. Вашыя інфраструктурныя магчымасці, найперш фінансавання і любую замежную дапамогу. Усе пытанні, якія опер будзе задаваць, будуць так ці інакш звяртацца вакол гэтых 5 пунктаў альбо падводзіць да іх. Часта раяць: пра сябе кажы, што хочаш, але толькі не пра іншых. Гэта адна з магчымых стратэгій, аднак трэба разумець, калі варта яе прымяняць, а калі не. Калі вы абвінавачваецеся ў любым групавым дзеянні, то я не раю гэтага рабіць, бо вы не ведаеце, што кажуць вашыя падзельнікі. Магчыма, яны наадварот вас выгарожваюць альбо маўчаць. Таксама вы звычайна не ведаеце, што ў рэальнасці ў мусароў ёсць на вас. І можа так стацца, што ў іх на вас насамрэч нічога няма, а вы самі сабе нагаворыце на тэрмін. Паўтаруся, што маўчаць ці адказваць на ўсе пытанні адмоўна і аднаскладна, не ведаю, не бачыў, не стасаваўся, не сустракаў, гэта самая верная і беспройгрышная тактыка. Памятайце, аднак, што пасля такіх адмоўных адказаў вас не пакінуць проста так. Пытанні будуць задаваць зноў і зноў, вяртацца да іх праз гадзіну, праз 2. Адны і тыя ж пытанні вам будуць задаваць 1000 разоў на розныя лады. Трымацца будзе вельмі цяжка, аднак гэта трэба рабіць. Карацей, для таго, каб годна прайсці допыт, вам спатрэбяцца жалезныя нервы. Калі опер не атрымае адказы на пытанні адразу, ён пераходзіць да ціску. Усе формы ціску можна умоўна падзяліць на 2 часткі – псіхалагічны і фізічны. Нягледзячы на тое, што апошнім часам у Беларусі значна ссунуліся межы дапушчальнага, фізічны ціск стаў даволі часта прымяняцца, дагэтуль абсалютная большасць людзей раскалваецца менавіта пад ціскам псіхалагічным. У мяне няма для вас годных парадаў аб тым, як цярпець катаванне. Асабіста мяне, дзякуй Богу, не катавалі ніводнага разу. Але я думаю, што адзінае, што тут можа спрацаваць, гэта разуменне таго, што калі ты здашся і скажаш, што ім трэба, то зробіш сабе яшчэ нашмат горш. Пералічым самыя папулярныя метады псіхалагічнага ціску. Першае – гэта заяўленне аб тым, што паплечнікі табе ўжо здрадзілі і табе застаецца толькі аблегчыць свой лёс, расказаўшы ўсё, як было. Ніколі не ведаеш, праўда гэта ці не, але ў любым выпадку, калі нехта здрадзіў табе, гэта абсалютна не азначае, што мусіш здрадзіць і ты. Трэба проста трымацца за дадзенай мэтай, не даць аператыўнікам інфармацыі. Тое, што хтосьці там гэтай мэты не дасягнуў, ніяк не мусіць вас хваляваць. Да таго ж, у большасці выпадкаў гэта няпраўда. Прывяду адзін цікавы прыклад жыцця. Аднаму з абвінавачаных па справе анархістаў 2010 года, Дзмітрыю Дубоўскаму, які зараз ізноў за кратамі па справе ўжо беларускіх партызан, КДБ узламаў імэйл ягонай дзяўчыны.
і пісаў ад імя дзяўчыны пранізлівыя лісты, у якіх распісвалася, што ўсе ягоныя сябры валяць адказнасць на яго. 95% з таго, што яны пісалі, было хлуснёй, аднак як пераканаўча гучала. Вось, паслухайце. Комитетчики объяснили всю ситуацию, рассказали, чего хотят они и какая на самом деле обстановка. Нагадаю, это пише нібыта ягоная дзяўчына. Тебя обвиняют только по статье УК 339, часть 1, по Солигорску. Но это пока... 3 восклицательных знака. На тебя действительно пытаются навесить кучу всего, но не они, а твои дружки капслоком. Ведь они думают, что ты уехал, и что все можно на тебя свалить, а они-то здесь, 3 восклицательных знака, а насамрэч, дарэчы, вину валил только один. Тебя, может быть, даже не искали бы, но все упоминают твою фамилию. И им действительно так проще. Допросили очень многих, но сидят только 2. На самой же справе сидели уже 4. Против тебя действительно только одно дело, хотя друзья на тебя вешают почти все, но нет против тебя доказательств. Сотрудники уверяют, что среди них есть умные и понимающие люди. Они действительно понимают, что ты просто пешка во всем этом, и кому-то это очень выгодно. У того, с кем ты уехал, здесь ничего не осталось, его здесь ничего не держало. Тебя потянули с собой не просто так, 3 восклицательных знака. Подумай над этим. Они говорят, что на тебя есть влияние, а может и давление более старших и, поверь, хитрых людей. Тебе сейчас тяжело. Ты верил в этих людей и в свое дело. Они просят, пока ты еще не в розыске, ты должен появиться. И тебе действительно придется ответить за свои поступки. Максимум, что тебе светит, это 1 год. Другое – пагрозы. Спіс гэтых пагрозаў тыповы і не змяняецца з года ў год. Вам будуць пагражаць вялікім турэмным тэрмінам, збіццём, праблемамі ў зоне і абавязкова сексуальным гвалтам з боку зэкаў. Трэцяе – пагрозы родным. Звычайна зволіць з працы бацькоў альбо пасадзіць іх. Трэба адзначыць, што гэта працуе вельмі на многіх. Твой отец заслуженный юрист, ты такого окончания кар'еры для него хочешь. Чацвёртае – ціск на пачуццё віны. Асабліва перад роднымі, асабліва, калі яны ўжо старыя альбо хварэюць. Твоя мать тебя вырастила, воспитала. Ты о ней вообще подумал? Думаешь, она переживет твой срок? 5. Жывапісанне жахаў турмы і перавагаў вольнага жыцця. Этапы, собаки, работа тяжелая, зэки отмороженные. Ты думаешь, ты все это выдержишь? Начнешь писать судье, начнешь писать следователю, во всем признаваться, но будет уже поздно. 6. Абвінавачванне ў баязлівасці. Добрадзейнічае на славалюбных і ганарыстых людей. Среди вас нет ни одного нормального мужика, кого не спрашивал, чей мегафон. Каждый боится взять на себя, вы просто сцыкуны. 7. Выкарыстанне славалюбства и самолюбства. Знаешь, вот я с тобой поговорил, у тебя есть стержень. Ты держишься, молодец. А вот среди твоих друзей таких нет. Они тебя недостойны. Выкручиваются, боятся, глаза прячут. Зачем ты их выгораживаешь? 8. Абяцанне адпусціць, як толькі вы дадзіце патрэбныя паказанні. Самае ілжывае абяцанне, але яно ж паўтараецца часцей за ўсё. Насамрэч вас не адпусцяць, а атрымаўшы інфармацыю адзін раз, працягнуць даіць да таго часу, пакуль не даведаюцца ўсё, што ім трэба, а пасля проста скажуць завесці ў камеру. Гэта так відавочна, аднак мноства людзей па-ранейшаму ўвяліся і вядуцца на такі развод. Ён, дарэчы, паўтараецца не толькі ў крымінальных справах, але і ў адміністрацыйных. Напрыклад, мусара кажуць зняцца на камеру і назваць матывы сваіх дзеянняў. І кажуць, што хто пагадзіцца, таго адпусцім. Людзі пагаджаюцца і едуць на 15 сутак. Важна памятаць, што аператыўнік заўжды правярае вашу рэакцыю на кожную з пагрозаў і будзе ціснуць на самае балючае. Добры аператыўнік яшчэ да пачатку допыту складае псіхалагічны партрэт сваёй ахвяры, каб даведацца, на што найлепей ціснуць. У кагось гэта хворыя родныя, у кагось маёмасць, у кагось сацыяльны статус. Хтось вельмі любіць сваю дзяўчыну, а опер раскажа, што бачыў, як яна рыдала ў калідоры. Для кагосьці гэта могуць быць нават хатнія жывёлы. Альбо, допустим, вы калекцыяніруеце маркі і літаральна надышацца не можаце на сваю калекцыю. Тады абавязкова вы пачуеце штосьці кшталту «Твоя коллекция будет приобщена к делу, а потом уничтожена как вещественное доказательство». Ты что, для этого ее 15 лет собирал? Ну, я вижу, ты парень нормальный, так что можем договориться. Ну, так кто покупал бензин? Гэтыя ўсе цытаты не такія выдуманыя, як можа паказацца. Яны ўсе ўзятыя плюс-мінус з рэальнага жыцця.
Як падрыхтавацца да допыту? На сённяшні дзень, як я ўжо казаў, рамкі магчымага і немагчымага ссунутыя. І я не магу вам дакладна сказаць, якая пагроза будзе рэалізаваная, а якая не. Не будзе памылкай сказаць, што трэба рыхтавацца да самых горшых сцэнараў. Першым этапам вашай падрыхтоўкі мусіць быць пазбяганне сітуацыі, у якіх вы улезеце ў тое, на што не разлічвалі. Разумейце, што вы робіце. Важнай прычынай супрацоўніцтва са следствам большасці людзей з'яўляецца тое, што, ідучы на радыкальныя акцыі, яны проста не разумелі, што робяць. Яны не асэнсоўвалі ступень адказнасці, якая на іх кладзецца, ступень рызыкі, якой яны сябе падвяргаюць. І калі ў кабінеце следчага гэтая ступень стала ім зразумелая з усёй відавочнасцю, то бок калі яны зразумелі, што можна рэальна сесці ў самую сапраўдную турму, дзе зэкі, вертухаі і баланда, яны паддаліся жаху і гатовыя былі на ўсё, каб пазбегнуць такой перспектывы. То бок праблема здрадніцтва ўзнікла ў іх не тады, калі іх арыштавалі, а калі яны ўзялі на сябе рызыку, якая не адпавядае іх ступені гатоўнасці. Таму памятаем, чтоб не падаць пры хадзьбе, бері ношу па сябе. Калі вы ўжо ў ічу, распытвайце сукамернікаў пра турмы, лагеры, пра сістэму. Слухайце іх гісторыі, успрымайце, асэнсоўвайце. У турме жыццё не заканчваецца, яно проста цячэ па-іншаму. Памятайце, у той момант, калі вы слухаеце гэты падкаст, у адной толькі Беларусі сотні людзей сядзяць за кратамі за свае перакананні. І нічога, жывыя. Усё, што вам прадстаіць перажыць, ужо перажылі да вас тысячы чалавек і засталіся людзьмі. Не спрабуйце сесці на 2 крэслы адразу. Трошкі скажу, нібыта нікога не здам, а тэрмін знізяць. Не хітрыце, не грайцеся за пірамі, яны вас перайграюць. Калі вас некалькі і вы ідзеце па групавым эпізодзе, свабоду можна купіць сабе толькі прамой здрадай. Іншых выхадаў няма і іх шукаць нават не спрабуйце. На допыце не думайце ні аб чым, акрамя таго, каб не набалбатаць лішняга. Памятайце пра мэту опера і пра сваю мэту. На допыце вы можете стаць рэальна непераможным толькі ў адным выпадку, калі вы падрыхтаваліся да горшых наступстваў і не баіцеся іх. Вы не уяўляеце, як абяззброевае апероў, калі перад імі не запужаная аўца, якая гатовая на ўсё, абы не сесці ў турму, а чалавек, які упэўнена глядзіць перад сабой, ведае сябе цану і не баіцца нічога з таго, што на яго можа абрынуць карная сістэма. Чалавек, які думае не аб тым, як уратаваць сябе, а аб тым, як нават седзячы ў кабінеце для допыту, нашкодзіць сістэме. Сістэма сапраўды баіцца такіх людзей. Падсумуем. Опер заўжды рыхтуецца да допыту і падчас яго будзе біць па вашых слабых месцах, прывязанасцях, слабасцях, зацікаўленасцях. Падчас допыту опера найперш цікавіць карціна эпізоду і роля кожнага з удзельнікаў, а таксама наяўнасць за вашай спінай нейкіх лялькаводаў. Адзіная мэта допыту – атрыманне інфармацыі, якая дапамагла б засадзіць вас на найбольшы тэрмін. Любыя словы опера ці следчага аб тым, што ён хоча дапамагчы, нахабная хлусня. Адзіная вашая мэта на допыце – не даць оперу патрэбнай інфармацыі. Калі так будзе рабіць кожны чалавек, якога дапытваюць, сістэма прыйдзе ў нягоднасць. Калі вы адмовіцеся размаўляць з операм, ён пяройдзе да ціску. Ціск можа быць як фізічны, так і псіхалагічны. Найбольш частыя псіхалагічныя інструменты ціску – гэта перакананне ў здрадзе паплечнікаў, пагрозы вам і родным, ціск на асаблівасці вашага характару, а таксама абяцанне адпусціць, калі вы падзеліцеся пэўнай інфармацыяй. Каб падрыхтавацца да допыту, трэба, па-першае, не брацца за тое, за што вы не гатовыя панесці адказнасць, а па-другое, падрыхтавацца да горшага сцэнару, усвядоміць, што вы можаце сесці. Тады ў аператыўніка літаральна не застанецца рычагоў уздзеяння на вас. Дай вам Бог верных паплечнікаў і сумленных сяброў. Будьце смелымі і не патрапляйцеся. З вами быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.